Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми жанчинами и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Нашего ордена. Але я маю надею, что чим больше знищають його люди, тим більше звисить його Бог.
Я адчуваю сябе алокам у руках Пана. Бог піша намі і піша добра, нават калі мы недасканалая прылада. Такім алокам была Марыя, якая дазволіла Богу напоўніць яе аж па берагі. І такім чынам стала поўная ласкі. Хочу быць святой, таму адказваюся ад сваёй волі, ад сваіх схільнасцяў, капрызаў і фантазій. Хочу быць слугою волі Божай. Одари мяне сваім сэрцам, такім прыгожым, чыстым, беззаганным, поўным любові і спачування, каб я была здольная прымаць Езуса ў хлебе жыцця, любіць яго, як ты, і служыць яму у нядолі самых бедных і пакінутых. Покликами с Марией! За життя у ласці Божій! Встань и живи, возьмёт покой. Встань и живи, перемножа добро. Встань и живи, хоть порой не раз. Иисус даст тебе сил, любовь просто ты жив.
Są to pierwsze ludzie, Miejsce Mogilewskie archidiecezji pierwsze ludzie, pastory, które nas ведут, my, молодь, святары, все, что вокруг нас отбывается, все наполнено Христом, все Его любовью и милосердностью отбывается. Счастливый тот, кто тебе доверяет, вот ты обидно платишься. Представляю тебе, вот ты есть Богом милосердный. О, память Твоя, Бог власти, и великой милосердности. О, память Твоя, Бог власти, и великой милосердности. О, память Твоя, Бог власти, и великой милосердности. О, память Твоя, Бог власти, и великой Больше что-то есть? А нет, не важно, что это такое. Здогадайся, что это? Дайте мне форму. Здогадайся, что это такое? Будь слава, она подписала специально. Ходишь у пилигримки? Кто ходит у пилигримку? Не, ну так не цікаво. Давайте, кто ходит у пилигримку, скажет так. Ходите? Да! Еще раз. Ходите? Да! Добре. Правда, здесь и там вот эти колонии, которые я намалевал, вы так само есть. Не нам, Пане, не нам, але имени Божьему слава и честь. Не нам, Пане, не нам, але имени Божьему честь. Не нам, Пане, не нам, имени Божьему слава и честь. Не нам, Пане, не нам, але имени Божьему честь.
Вітаю вас, хлопці і дівчата, белоруси і белорусочки. Мене звуть Яна. А я Яна, і як ви вже поспіли зрозуміти, ми приїхали з самої північної частки нашої країни, Витебської диецезії. Ну а как мы могли сориентоваться, что у нас и як, постараемся доступно и по-молодевому расповести. Самая молодая белорусская диецезия. Мы одного из самых молодых белорусских бискупов, Олега Буткевича. Девизом своего бискупского служения ординарий выбрал слово «Фиат волонта стоа, будь воля твоя». Уродженец Синявокой Праславщины, походит с католицкой семьи, має двух родных сестер, монахинь, из ордена сестер служебничек Иисуса у Евхаристии. Пресвитерское посвящение принял 13 мая 2000 года. Служил викарием у Новополоцку и Мёров, пробовавшим у Бешанковичах и Уле. На протягу опошних 10 годов перед бискупским посвящением виконував обов'язки пробовища парафії Святого Антонія Подоланського у Витебску. Почав перебудовувати Дом культури і костел. А еще наш бискуп одарен музычными и вокальными здольностями, любит спевать, играть на гитару и ходить в пилигримки. Самая молодая католицкая газета Беларуси среди друкованных католицких СМИ так само у нас – «Бета Католицкий вестник». Первый номер вестника знаходится в Ватикане. Главный редактор ксёндз Виктор Мисевич особисто передал его в 2011 году для папы Бенедикта XVI подчас зустрічі з арцебіскупом Клаудія Марія Челі, старшиною Папської ради по сродках масової комунікації. Зараз в диецезіальній газеті 7 год, і у тираж вийшли 85 номеров. Одна католицька белорусская газета, якую можно отримать по почте праз подписку. Католицкий вестник – это не только газета для старейшего поколения, но и для молоди сайт в интернете katolicnews.by и сторонки в социальных сетках, где можно знайти разнастайную мультимедийную информацию. А хто ж не ведае беларускі версаль? Моса, вёска вядомая на ўсю Беларусь, дзякуючы ахвярнай працы спачылага ксяндза Юзіса Гулькі. А Росица – невеликая помежная вёска, якая стала местом покутницкой гибели благословленных Юрия Каширы и Антония Левшевича в часу Другой сусветной войны. Святары имели магчымасць уратавацца, але засталіся са сваёй паставай до конца. Да-да, і зараз гэтым месцам апякуецца лаўрэат прэзідэнцкай прэміі за духоўнае адраджэнне айцец Чэслаў Курэчка, які на працягу апошніх год ладзіць шматлікія мерапрыемствы, сустрэчы для жанчын і мужчын, малітва за сем'і, уласна вырашаныя кветкі для парафіянак на 8 сакавіка, свята кветак і кветкі хваляць паны і буслоў, зямля пад белымі крыламі. Буслы – гэта сімвал нашай краіны, нашей Беларуси. Уросится их шмат, бо есть озеро. Отец Чеслав робит такое основное свято, как поделиться радостью, как собрать людей и помолиться разом за нашу краину, за наши семьи. Как была любовь, сгода и не было войны. Кто-то закрывается книгами, слухая музыку, а інший любит тишину. А кветками захопляются нормально все люди. Кветки имеют вельми важный символичный сенс. Бросится на раскуть на крови и слезах, на попеле. Заранее была жесткость и смерть, а теперь они квітнеют, як символ перемоги. Свята Квітковод, разом со своими парафиянами и волонтерами-пилигримами, в околицах костела выращивают более за 200 видов розовых кветок и саженцев. Диецезия ведома не только санктуарием російських покутників, але й трьома главними святинями – Браслав, Шумилина и Удина. Образ Маті Божої Володарки Азорова, Браславе, апостол, серед самих коронованих у білоруських санктуарах образов. Перша урочистість у Шумилині, присвячена шануванню Маті Божої Святини, відбулася 13 мая 2000 года, після уділення у Витебському костелі перших у історії диецезії пресбітерських посвячень. Улікою нового пресбітеру тоді був і будучий витебський ординар Олег Буткевич. У 2000 году у вёску озера вярнуліся айцы-францішкане. Адсюль бярэ свой пачатак існавання беларускага непакаленару. У 2002 годзе адчынены кляштар Марыі Безагані. Асвечаны помнік святого Максимилиану Марыю Колька. У дольным касцёле адкрыты музей у яго гонар і ўладкаваны батлейкі. Штогод у диецезии адбываюцца шматлікія пілігрымкі,
санктуарий, ну и, конечно, национальный санктуарий в Буцлаве. Вас вітає група братства Сальватор. Похваленный Иисус! Христос! Иисус! Христос! Иисус! Христос! Навеки вечные амен! Глубоко я прихожий край! Прочь мы у Буцлав! Мария, зустракай! Мария, зустракай! Сябры, а давайте разом откажем, что проводится для молоди у Витебской диатезии, у Полоцку. Глубокое. Орша. Добро. Кратенько и информативно. Наш перший крок, подготовься и наступный крок, как разом были мы. И веру мы знайшли, и веру мы знайшли, и отсюда мы правда не затейство, молодей разом, мы правда не хотели, сбивляю пошуку отказа. Если все знайшли, але я шляху свою не отошли, были укрыли перейдем простом жить, что хочу таким застаться, разгадаясь без ночного. Усердно подвинулся, брок его на крахле, спокой, веру на землю любовь. Мы идем наперед с верой, мы идем, начинающиеся двери, идем наперед с верой, мы идем наперед с верой, идем наперед с верой, мы идем наперед с верой, мы идем наперед с верой, мы идем, начинающиеся двери, идем наперед с верой, мы идем наперед с верой, идем наперед с верой, мы идем наперед с верой. Похвалений Ісус Христос, ми щиро так само вітаємо присутних тут ієрархів католицького костела з усіх дієцезій, особливо членів нашого екс-епископа. Odczynim Wam маленькую таємницю, з нами є так само присутні клерики самої старейшої духовної семінарії в Білорусі і одночасово самої молодої, як ми завжди кажемо. Дорогі, Пінська дієцезія відзначається тим, що має на своїй території 3 марійні санктуарії. То, що заклик этих молоді тесно зв'язаний з Матір Божою. Ми лічимо, що кожний куток, так можна сказати, Марія огорнула. І так само у гэтым годзе мы збіраемся ў знак удзячнасці за гэты год моладзі адбыць зноў ж такі самую вялікую пілігрымку ў Беларусі з Брэста ў Буцлаў. Дорогие, зараз мы вам представим маленькое представление, спев так само разом з сёстрами моладзю Пінскай дыяцэзіі, якія яго для вас падрыхтавалі. Штодзённа апоўдні до брамы касцёла прыходзіла одна молодая дзяўчына. Стаяла некалькі хвілін і адыходзіла. Выглядала яна зусім звычайна, як усе маладыя асобы яе ўзросце. Можа, была студэнтка, хто ведае. У адной руцэ трымала сумку, у другой заўсёды якую-небудзь кветку, мамонак, маргарытку альбо гваздзіку. З правага боку дзвярэй святыні знаходзілася невялікая фігурка Маці Божай. І дзяўчына, падыходзячы менавіта да яе, складала кветкі, адмаўляла кароткую малітву і адыходзіла. Сястра, якая служыла пры касцёле, кожны раз бачыла яе і прыемна спазірала, здзіўляючыся, што так старанна прыходзіць сюды на малітву. І так доўжылася шмат часу. Аднак праз некалькі дзён сястра заўважыла, што дзяўчына перастала прыходзіць. Што магло здарыцца, падумала яна. Занепакоеная, сястра пачала пытацца ў знаёмых і блізкіх і даведалася, што дзяўчына трапіла ў цяжкую аварыю і знаходзіцца ў бальніцы. Сястра адразу вырашыла адведаць хворую,
каб убачыць і падтрымаць яе на духу. Прыйшоўшы ж, нечакана для сябе убачыла яе зусім спакойную і прамянеючую ад радасці, хоць была ўся забінтаваная і магла ледзьве рухацца па палаце, бо раны яшчэ не загаіліся. Але з яе прамянее шчасце. Гэта не можа быць, гэта ненармальна, падумала сястра і запытала: як у цябе гэта атрымоўваецца, хоць самой усё баліць, аднак не наракаеш, але яшчэ і іншых падтрымліваеш, суцяшаеш. Дзяўчына усміхнулася і сказала: бо гэта дзякуючы таму, хто прыходзіць да мяне апоўдні. Сястра са здзіўленнем спытала: хто ж гэта? Дзяўчына адказала: жанчына прыходзіць кожны дзень да мяне, бярэ за руку і кажа: вітай, дачка, гэта я, Марыя. Калі мы даручаем сваё жыццё Марыі, яна прыводзіць нас да Езуса і вучыць перажываць нашу самотнасць, цяжкасці, хваробы і клопаты па-іншаму, нараджаючы ў сэрцы надзею і сапраўдную радасць. Жывучы ў ласцы Божай, і ты нясеш надзею іншых. Христос воскрес! Wy czuli молитовный старожитный гимн dla Matki Bożej na greckiej mowie. My, grekokatoliki, ale молимся zwyczajnie po białorusku, Białorusi, koniecznie. Jeszcze chor Pastora nam zaśpiewaje dwie pieśni w honor Matki Bożej Żyrowickiej na końcu, a zaraz oddaję głos naszym młodym. Меня зовут Владислав, я уният. Именно это зараз я вам расскажу про Мать Божию и уніятство, получивши гэту одну тему. Уніяти, яны, як і всі остатні християни, як і послідовники католики, яны таксама шанують і моляться на Маті Божию. І наша пошана, вона проявляється у різних речах. Наприклад, у молитвах, наприклад, у пілігримках. Менавіта так само є така реч, як акафіст. Це старожитний гімн.
Менавіта ёсць акафіст, які прысвечаны Маці Божай. Гэта таксама вельмі такі важны пункт. І, дарэчы, наконт пілігрымак, то пілігрымкі у нас не вельмі адрозніваюцца ад вашых. Ёсць розныя пілігрымкі, ёсць на сваіх двух, ёсць на ровары. Розныя менавіта. Ходзім як менавіта сваімі маленечкімі групкамі там туды ісці, можа бы больш збіраемся. Ёсць таксама і з вами, каталікамі, нашымі братамі ходзім. Што менавіта хочацца такое адзначыць, тое, што пілігрымкі, яны прысвячаюцца розным падзеям, нейкім, можа, нават падзеям, можа, святарам, і нават ёсць, якія прысвечаны Маці Божай. Напрыклад, пілігрымкі ў Жыровічы, яны прысвечаны Маці Божай Жыровіцкай. Напрыклад, пілігрымка ў Магілёў, яна прысвечана Маці Божай Бялянскай. Таксама ёсць розныя. Што наконт хочацца адзначыць? Каб такога нешта дзіўнага у нашых пілігрымках, якія адлічваюцца ад вашых, то няма. Яшчэ што хочацца вам адказаць. Выпадак, маленечкі выпадак менавіта, які здарыўся 30 год таму назад. Меня тады яшчэ не было, мне было минус 14. Вось, людзі былі, мне распавядалі такія вусныя, вусныя памяць. Гістарычных таксама момантаў, і здаралася яна тут у Гродні. У Гродна? Хочацца. Менавіта тут зараз ёсць царква уніяцкая, зараз там отец Андрей. Вось, раней там быў іншы отец, раней там быў отец Віктор Данілович. І там быў такі выпадак 30 год назад, там рабіўся ремонт, і менавіта паўстала пытанне, а дзе маліцца. Мы ж не будзем на штукатурку маліцца, так? І тут нас вельмі шчыра, вельмі ветліва прымалі да сябе браты-католікі. Уніяты маліліся разам з рэдэнтарыстамі, менавіта тут у Гродні, тады яшчэ падпольна, бо 30 год назад Савецкі Саюз і гэта далей. Падпольна маліліся, вось, і менавіта маліліся мы на Маці Божую лістоўнай дапамогі. Я крыху продолжу тему пилигримов. Расскажу вам про нашу пилигримку, якая ідзе шляхом уже трывае 27 год, гэта будзе 28-й. Ідзе шляхом з Віцебску да Полацка, памяць нашага святамучаніка Ізафата Кунцевіча, 5 полацкіх мучанікаў, братоў, монахаў Базыльянаў. Кожны год у нас збірае беларускую моладзь усю разам. Так само долучаюцца наши браты рыма-католікі, іншыя канфесіі, нават іншыя краіны. Пілігрымка єднає, звучає, утворяє велику агульну сім'ю. І тут ти не один, бо поруч твій ближній, який завжди притягне тобі руку, допоможе і понесе на плечах у літеральному сенсі цього слова. Тут ти не один, бо поруч Господь Ісус Христос разом зі своєю матір'ю Найсвятішою Богородицею, які тривають у молитві, йдуть поруч у молитві на протягу всього нашого шляху, дають нам емоції, мацовують нас. Так само тут есть место творчости. Так у апошні вечір пілігримки ладиться концертна програма, там, де кожен може виказати свої здольності творчі, так само ніхто може розкрити, знайти навіть перший раз у собі. Навіть не хапає відведеного часу, і тому буває, що концертна програма досить протягивается за рамки официальной части. Хочем быть подобными до нашей Богородицы, Маті Божией, яка стала першою, хто прийняв це світло світу Ісуса Христа. Хочем прийняти його у себе, щоб це світло було у нас, і як ми свідчили об ньому іншим, і несли його у собі. Милосердная владарка наша, Богородица Дева, святыни слухали хоренности, дивосными песнями хвалят. Прими от нас негодных слугов